Былыя спецназаўцы КДБ Беларусі кіруюць забойствамі ворагаў Крамля за мяжою. Ці прывядзе чарговы візіт Коўла ў Менск да вызвалення, але не высылкі палітвязняў. Цэнтр Менску без святла і папераджальны удар ЗША па ключавым нафтавым аб'екце. Пра гэта ды іншае распавядзём у кароткім выданні навінаў суботы 14 сакавіка на Белсаце. Пачынаем. У звышсакрэтным цэнтры расійскіх спецслужбаў, створаным пасля 2022 года для забойстваў і выкраданняў за мяжою, служаць былыя беларускія сілавікі. Гэта высветлілі журналісты выдання «Інсайдер». З іхнай інфармацыі ў падраздзяленні, якое «Інсайдер» называе «Цэнтрам 795», не менш як 2 працаўнікі і ветэраны групы «Альфа» КДБ Беларусі. Абодва займаюць высокія пасады. Палкоўнік запасу Дмітрый Драздоў – начальнік штабу, а майор запасу Сергей Радкевич кіруе выведным управленнем. «Інсайдер» лічыць, што выхадцаў з КДБ Беларусі прынялі на працу мэтанакіравана. Яны не былі звязаныя з расійскімі спецслужбамі і не трапляюць у поле зроку замежных выведак. Агулам у цэнтры 795 служаць каля 500 чалавек. Паводле звестак расследавальнікаў з «Інсайдеру» спецпадраздзялення ўжо арганізавала шэраг замахаў і дыверсіяў. Пра іх абяцаюць распавесці пазней. Візіт спецыяльнага пасланніка прэзідэнта ЗША Джона Коўла ў Менск, запланаваны на наступны тыдзень, можа адзначыцца першым з пачатку амерыканскага перамоўнага трэку вызваленнем палітвязняў без іхнай масавай высылкі за межы краіны. Такое меркаванне пасля апошніх выказванняў Лукашэнкі. У эфіры студыі «Белсат» выказаў палітычны аглядальнік «Радыё Свабода» Юрый Дракахруст. Сказал, мы можем вызваліць, но калі яны пасля вызвалення будуць парушаць наши законы, мы іх тады дакладна як бы вышлем з краіны. Но але я еще раз скажу, это пэўны намек на то, что магчыма, прынамсі, кагосьці пакінуць. Таму што раней як бы ён про это ввогуле нічога не казаў. Он казаў, ну так, нас вот американцы просят, мы вызваляем, все, кропка. Куды вызваляем, як вызваляем. Ён раней вот эту тему як бы выправажвання просто не кранаў, а зараз крануў, што можа азначаць нейкую новую палітыку, нейкі зрух. Цэнтр Менску амаль гадзіну быў без святла. Увечары пятніцы электрычнасць знікла ў вакольцах Нямігі, Ракаўскай, Раманаўскай слабады і на праспекце Пераможцаў. Як паведамляе Менскэнерга, прычынаю стала пашкоджанне 10-кілаватнай лініі. Ліквідоўвалі аварыю 3 аварыйныя брыгады энергетыкаў. Святло вярнулі цягам гадзіны. Што стала прычынаю абрыву кабелю, не ўдакладняецца. Сталічныя ўлады распавялі, што каля чвэрці гарадскога бюджэту накіроўваюць на медыцыну. Старшыня камітэту аховы здароўя Юрый Горбіч удакладніў, што сёлета на гэта запланавана каля 3 мільярдаў рублёў. Прытым больш за палову з гэтых сродкаў ідзе на заробкі і даплаты для дактароў. Іх у менскай сістэме працуе 10 тысяч і яшчэ 19 тысяч медсёстраў. Яшчэ мільярд штогод накіроўваюць на куплю так званых разыходных матэрыялаў – шпрыцаў, бінтоў, хірургічнага інструменту і медыкаментаў для больніцаў. Чыноўнікі традыцыйна называюць медыцыну бясплатнай і не згадваюць, што сродкі на яе бяруць з падаткаў жыхароў і прадпрыемстваў сталіцы. Белстат падлічыў сярэдні бюджэт адной хатняй гаспадаркі менскай сям'і ў мінулым годзе. Ён склаў 3400 рублёў. З іх амаль 40% выдаткоўвалі на ежу, яшчэ 31% на нехарчовыя тавары. Астатняе ў менскіх сем'яў ішло на паслугі. Чыноўнікі пры тым сцвярджаюць, што 20% сваіх выдаткаў менчукі аддавалі на ашчаджэнні і банкаўскія ўклады. Таксама Белстат падлічыў і колькасць прадуктаў, спажываных сталічнымі жыхарамі. На першым месцы малако і малочная прадукцыя. Яе адзін жыхар сталіцы з'ядаў больш за 300 кілаграмаў. Мяса 86 кілаграмаў, столькі ж гародніны. Садавіны і ягадаў крыху менш, 79 кілаграмаў на год. Войскі ЗША нанеслі удар па іранскім востраве Харг, стратэгічна важным вузле, праз які праходзіць да 90% экспарту іранскай нафты. Пра гэта паведаміў прэзідэнт ЗША Дональд Трамп. У сваёй садсетцы True Social ён назваў атаку, цытата, адным з наймагутнейшых бамбаванняў у гісторыі Блізкага ўсходу. Пазней Трамп апублікаваў відэа ўдараў ад цэнтральнага камандавання амерыканскага войска. Ён зазначыў, што на востраве былі знішчаныя толькі вайсковыя цэлі, а нафтавую інфраструктуру, цытата, не сцерлі з зямлі з меркаванняў прыстойнасці. Аднак, калі Іран працягне спробы блакаваць Хурмузскую пратоку, прэзідэнт ЗША перагледзіць і гэтае рашэнне.
Тым часам Дзярждэпартамент ЗША паабяцаў узнагароду да 10 мільёнаў долараў ЗША за інфармацыю пра лакацыю новага вярхоўнага кіраўніка Ірану Маджтабы Хамінеі і шэрагу прадстаўнікоў вайскова-палітычнага кіраўніцтва краіны, звязаных з корпусам вартаўнікоў ісламскай рэвалюцыі. У абвестцы зазначаецца, што інфарматарам, акрамя грашовага ўзнагароджвання, будзе аказаная і падтрымка ў эвакуацыі з Ірану. Мінск-Зялёнбуд адказаў на крытыку ў соцсетках высадкі дрэваў у прамёрзлую зямлю. На пачатку сакавіка ролик з працамі на снезе апублікавала карыстальніца тыктоку. Ён сабраў дзясяткі тысяч праглядаў і сотні каментароў. 5 марта. Земля еще не оплавилась от снега. Она еще и мерзлая, а у нас уже быстрее высаживают деревья. Разбивают сквер. Камунальнікі далі каментар дзяржаўнаму выданню, у якім распавялі, што пасадка дрэваў адбываецца вясною і восенню, калі расліны маюць стан паніжанай актыўнасці. Яны ж удакладнілі, што звычайныя беларускія лісцевыя і хвойныя дрэвы можна перасаджваць нават у прамёрзлую зямлю і спаслаліся на адпаведную пастанову Міністэрства архітэктуры. Што праўда, якія дрэвы высаджвалі, там не ўдакладнілі. Тое, што гучыць як недарэчны жарт і мем, цалкам можа стаць рэальнасцю, асабліва калі ёсць жаданне дагадзіць Лукашэнку. Пасля ягонага візіту кіраўнікі сеткі рэстаранаў «Макбай», блога «Макдональдсу» усур'ёз вырашылі перайменаваць у сваё меню каву «Американо». Кофе у нас какой? Лучше американо и небольшой. Добавим. Американо Заказ. надо переименовать в белорусский бренд. Да. В скобочках пока пиши американо, Кофе, когда кофе, привыкнут, тогда Черный кофе. да. Выглядае на тое, што кіраўніцтва «Макбай» і дзяржпрапаганда ўспрынялі гэта як загад. Тэлеведоўца Вольга Макей правяла ў сваім інстаграме галасаванне за новую назву напою, а пасля пахвалілася, што яе дадалі да працоўнай групы перайменавання пры адміністрацыі сеткі «Макбай». Чым скончылася паседжанне і ці абмяжуецца ў «Макбай» перайменаваннем толькі «Американо», пакуль не паведамляецца. У Беларусі правялі пілотны праект скрынінгу немаўлятаў на спадчынныя генетычныя захворванні, пры якіх парушаецца імунітэт. За 2 гады медыкі абследавалі 30 тысяч нованароджаных у некалькіх рэгіёнах краіны. Дзякуючы скрынінгу атрымалася выявіць 2 дзяцей з рэдкімі генетычнымі мутацыямі. Праект скіраваны на выяўленне цяжкіх імунадэфітычных захворванняў, якія месяцамі пасля нараджэння могуць заставацца нябачнымі. Некаторыя з іх пры выяўленні да з'яўлення сімптомаў маюць большыя шансы на паспяховае лячэнне. Праграму скрынінгу запусцілі ў 2022 годзе ў Менску. Пазней да далучылі Берасцейскую і Віцебскую вобласці. Сёлета правяраць немаўлятаў пачнуць на Гомельшчыне і Магілёўшчыне. Чарговы сакавіцкі дзень і новыя тэмпературныя рэкорды. На 22-48 метэастанцыяў Беларусі днём 13 сакавіка былі зафіксаваны рэкордныя паказнікі цеплыні для гэтай даты. Найгарачэй, як і днём раней, было ў Кобрыне. Слуплок тэрмометра там зафіксаваў 18,7 градуса. Акрамя таго, 13 сакавіка ў бальшыні раёнаў краіны не выпала ні міліметра ападкаў. І калі ў паўночных і ўсходніх раёнах яшчэ месцамі ляжыць снег, то на поўдні і захадзе краіны сухое цёплае надвор'е прывяло да першых пажараў. У Берасцейскай вобласці ўжо зафіксаваныя загаранні лесу і бескантрольнае гаранне травы і кустоў. Паводле прагнозаў сіноптыкаў, сухое і цёплае надвор'е захаваецца да сярэдзіны наступнага тыдня. Больш навінаў чакайце ад маіх калегаў у вечаровым эфіры аб'ектыву о 20 гадзіне па Менску. Заклікаю ставіць лайкі і пакідаць каментары пад гэтым выданнем у Ютубе. Яны дапамагаюць нам пашыраць праўдзівую інфармацыю. Аднак дбайце пра ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.